Еўравосені не будзе. Калі нехта спадзяваўся, то саляві. Просрали, ждем следующий отборочный цикл. Сёння з Геннадзем Туміловічам разбярэм, што там пайшло не так. І што ўвогуле адбылося ў матчах МЛ і Дынама. Гэта ютуб-канал Часнок, мяне зовут Ярослав Пісаренко, вітанкі ўсім. Ну што, рушым наперад. Ведаеце, мне нават будзе не хапаць гэтых футбольных аглядаў. Я ўжо так прывык па чацвяргах кожны тыдзень працаваць для вас у ноч, прыносіць адразу ўсе самыя свежыя цікавыя навіны. Падаецца, Гена Туміловіч таксама будзе сумаваць. Бо учора перад гульнёй ён зноў быў у вельмі добрым настроі. Здорово, ну ща в машине врублю, блядь, стренча опаздываю. Проход Динамо, проход МЛ, блядь, 100%. Давайте вось з чаго пачнем. У мінулы раз Брага атрымала няхілых такіх люлей праз тое, што даволі дрэнна правяла першы матч з Дынама. Ну, не тое, каб яна там дрэнна нешта правяла, валтузілі мяч партугальцы туды-сюды, але дома лік толькі 1-0, ну, малавата для заўзятара з Пірэней. Там пасля гульні ў соцсетках Брагі каментарыі былі такія: трэба большага, мы маглі і павінны былі закрываць гэтае супрацьстаянне. Пасрэдная гульня, чакалі большага. Для тых, хто мучыцца і не можа заснуць, дастаткова паглядзець матч Брагі. Дрэнная каманда, нічога асаблівага. А яшчэ я думаю, што Брага прыфігала так вось са стадыёна, дзе зараз гулялі. У соцсетках клуба арэна выглядала так, нібы менавіта яна натхніла беларускі гурт «Молчат дома» запісаць свае лепшыя трэкі. Ну, калі вы разумееце, аб чым я. Ну, а яшчэ Брага скарысталася вельмі аўтэнтычнымі ваколіцамі, каб паздымаць контент у Балгарыі. Атрымалася неяк так, такая вот прэзентацыя кашулі. Але давайте да гульні, бо Дынамо пачало матч сапраўды вельмі няблага. Тут нібыта просяцца нейкія вось паўторы, хайлайты, але іх сапраўды за ўвесь матч набралося вельмі няшмат. І тут пазітыў нібыта ў тым, што проста супраць Брагі Дынамо, ну вось, трымалася. Складана некае іншае слово падабраць. Трымалася. Пока все по плану, очень неплохо. Динамо смотрится. Да, атаки уже более-менее какие-то осмысленные, но последней передачи нету, блядь, такими трясущимися ногами эти, блядь, судорожные передачи, но сам факт уже какой-то просвет есть. У МЛ была іншая сітуацыя пасля першай гульні. У матчы, які быў тыдзень таму, доўгі час усё было даволі роўна, пасля выдалення МЛ больш адбіваўся, 0-1 пры такім раскладзе нібыта цалкам акей. Але вось было адчуванне, што гэта яшчэ не ўсё. Гэтым разам, дарэчы, МЛ сваю гульню паказваў у Ютубе, вельмі зручна, не трэба лезці ў ВК, дзякуй вялікі. Хаця каментатара там не далі. Каментатар будет, а то сидишь как на поминках. А что, денег не хватило на комментатора? МЛ весь бюджет потратил на легионеров. На комментатора 3 рублі 2 фрыспіна не хапіла. Як вы зразумелі, чатик там быў сапраўды весёлы і утульны. Падаецца, паглядзець футбол вышлі нават людзі з комы. А почему нельзя болельщикам на матч, маецца на увазе? Из-за чего ограничения? Давай с самого начала. Ладно, давайте про футбол. У гульні МЛ і Борацца першымі наперад пайшлі госці. Спачатку вось такі вось тут пажар у штрафной пляцоўцы, было некалькі спробаў прабіць, але недакладна. І ўжо літаральна праз хвіліну ледзь не здарыўся такі вось і прывоз. Але ратуе Паўлючэнка, дарэчы, ён быў у парадку і падчас першай гульні. Как они выиграть собираются? Зноў толькі Паўлючэнка і будзе іграць. Кроці гусей. Дарэчы, калі казаць пра чатик падчас матчу МЛ, туды завітаў нават галоўны тренер зборнай Беларусі Віктор Гончаренко. Здравствуйте, друзья! Смотрим вместе с вами! Бачыце, на працы чалавек. Все нормально. Пры гэтым МЛ нібыта намагаліся і гэтую гульню правесці ў меншасці. Там Місарович вельмі груба згуляў, маглі б тут быць у яго праблемы і пайшоў бы ён у душ раней, але не. Карацей, я глядзеў больш гульню МЛ, але мне падавалася, што Дынамо супраць Брагі нават цікавей змагаецца. Катание поперек поля пешком опять и назад вратарю. А поворотом будем бить сегодня. Это не команда, это группа футболистов. Зноў такі вось такія былі рэцэнзіі ў тым самым чатику. І Гончаренко ўсё бачыў. Але окей, у першым тайме быў і стрэл па браме ад МЛ, а пасля яшчэ і пеналюсік не паставілі, як мы бачым. Хаця нібыта можна было туда поставить. І ўжо ў дадатковы час забіваюць якраз Букі. Мяч у распранальную, і перспектывы гэтай каманды ўжо не такія туманныя. Давай смотрим второй тайм. Надеюсь, сегодня кайфанем после матча. Ну, надея сапраўды была і ў дзвюх матчах, ну, але
У другім тайме, дарэчы, нейкіх фанатаў стала адчуваць на гульні МЛ. Во, паслухайце. Нейкі стыль такі пазнавальны. Хто бы гэта мог быць, як думаеце? Калі вы зразумелі пасхалку, то гэта крута. Калі не, то яно вам не патрэбна. Дынама жа ў пэўны момант у другім тайме маглі прыбіваць. Рэф знайшоў руку ў Бегунова. Ну, мяч туды папаў. Але пасля прагляду вараў Рэф памяняў сваё рашэнне. Там агулам два такіх моманты было, і абодвы не перайшлі ў пеналь, дзякуючы акурат вось гэтай сістэме. А ў АБФФ яшчэ не ўпэўненыя, ці вар добры, ці не. І ў Дынама ў другім тайме з'явіўся сапраўды добры момант. Ну, тут ужо без жартаў маглі выходзіць наперад. Гвёд выходзіў амаль 1-1, але момант не закрыў. Падаецца, тут была найлепшая магчымасць Дынама забіць за два матчы. Пасля яшчэ і Макс Шаўцоў біў, але не, чыжоўскі Пюёль па браме не трапіў. Лік так і застаўся 0-0. Какие-то моменты возникали, даже могли забить, вроде как бы. Но если ковыряние левой ногой Швецова, блядь, можно назвать момент. Да, смотрелись неплохо, но все равно. Даже по этому матчу, там, где надо выигрывать, впереди полная беззубость. Просто беззубость. Никакой агрессии, блядь. Желание, стремление, блядь, быстрые футболисты, Варданян, этот мелкий, блядь, левый хавчик, блядь, но ни одной обводки, блядь, 1 в 1, ни одного предложения за спину, блядь, ну, очень мало, ну, блядь, ребята с такой скоростью, вы, блядь, незаметно, есть у вас эта скорость или нет, ее же применять как-то надо, опять же, выходя на поле, но все так очень робко, как-то все очень интеллигентненько, блядь. Но ни одного подката, блядь, с вырванными ногами, нахуй. Ну, я не знаю, но, блядь, этот прессинг, полупрессинг, отбор, полуотбор, передачи, блядь. Мяч пока докатится, там уже, блядь, вратарь может, блядь, команды соперника добежать, блядь, до штрафной. У МЛ у другім матчы таксама былі крутыя моманты. Маглі лёгка букі закрываць гульню ў асноўны час. Як мінімум адзін тут павінен быў залетаць, але не. МЛ вырашылі пайсці па найбольш складанаму трэку ў гэтым матчы. Вырашылі ў дадатковым часе накінуць крыху драмы. Адразу вось яны тут і прапусцілі, а пасля вось такі вось мяч положил концовые со штрафного. Ну а после этого, карацей, пеналюсики, 2 сейва от брамника борются, ну и все, сэляви. Руководителю клуба, кроме себя, винить некого. Здесь ни футболисты, ни тренеры. Здесь руководитель, который полгода херней занимался, блядь, менял тренеров как перчатки, что в итоге и вышло. Вроде бы что-то и есть у команды, а вроде и пусто-пусто. Все вот эти весенние, зимние, блядь, заскоки руководителя привели к обычному результату белорусских клубов в Еврокубках. Ну, хотя, если сравнивать с правлением Вергейчика, то великолепное выступление. Вось як думаеце, сколькі з каманды яшчэ папрацуе спадар Сакалінскі? Ці Лявонаў ужо яго адправіў у адстаўку? Тренера уволить. Иранца Карповичу в дубль. Ну, еще там пару можно, блядь, футболистов тоже. Ну, может, что-то сделать надо. Не знаю, ну, грустные шутки, но ждем следующего европейского сезона. Что еще остается? Все как обычно. Последние 100 лет в белорусском футболе. Просрали, ждем. Следующий отборочный цикл сборной. Ждем следующую европейскую стадию. Короче, нахуй. Суцэльны сум. Нават у мінулай лізе канферэнцыі Нёман здолеў трапіць у плэй-офф кваліфікацыі. Таму пакуль прагноз Ігора Кавалевіча працуе. У бліжэйшыя 10 гадоў ніводная беларуская каманда не пройдзе 3 раунды Еўракубкаў. Згодныя вы з мэтрам? Но все равно, если объективно
усмотреть на вещи, то я думаю, что провальным, по крайней мере, эти выступления в Еврокубках не назовешь. Ну, в какой-то степени МЛ. Сначала не повезло однозначно со жребием в Лиге Чемпионов. Там любой другой соперник, естественно, там дальше бы еще по сетке прошли бы. Сегодня, ну, пенальти, проиграли. Ну, Динамо, ну, вроде бы неплохо, но тут еще момент, что Брага играла на результат. Вот и все, блядь. Списанный со счетов Батэ, ну, вообще великолепен был. Так что расстройство, что все закончилось. Ну и не надо забывать все-таки играть на выезде, находиться за границей 1,5 месяца, ну, 2 месяца, месяц, блин. Но это ненормально и нереально. Все-таки даже при домашних матчах, ну, совсем другая картинка, другой футбол, все-таки зрители, ну, так что... Ну, а так имеем, что имеем. У каментарях можете накінуць, якія яшчэ тэмы можна разагнаць з Геннадзем Туміловічам, бо, на жаль, еўрасезон ужо скончыўся даволі імкліва. І яшчэ адна навіна, без якой я просто не магу пакінуць гэты выпуск. 11 жніўня памёр легендарны трэнер Мікалай Іванович Казека. Трэнера не стала на 77-м годзе жыцця. Пра веліч гэтага чалавека можна казаць сапраўды вельмі шмат. 8 медалёў з алімпійскіх гулень. Я думаю, можа не зараз, але гэты чалавек дакладна будзе ацанён па сваіх справах, і ён зойме месца аднаго з найлепшых трэнераў Беларусі ever. Але, на жаль, не зараз. Тое, што гэтую навіну пра смерць Казекі не агучылі па тэлебачанню, я нават маўчу, бо з імі там нібыта ўсё зразумела. Але тое, што НАК не здолеў нічога ні напісаць, ні сказаць, ну гэта ўжо сапраўды нейкае паскудства. Ды што там, нават цэнтр фрыстайл нічога не заявіў у сваіх соцсетках. 8 медалёў чалавек прывёз краіне з алімпійскіх гулень. Я просто нагадаю. Я нават не ведаю, як такое можна каментаваць. Ведаеце, калі з'явілася навіна, я адразу залез у перапіску з Мікалаем Івановичам. Падчас Алімпіяды 22-го года я з ім размаўляў, вельмі хацеў взяць яго каментар. Дык вось, Мікалай Іванович адмыслова пісаў нейкую паперку, каб клеркі з РЦОП по фрыстайлу дазволілі яму слова сказаць. Яму, да? Чалавеку, які гэты від спорта просто пабудаваў сам. І вось у пэўны момант Мікалай Іванович скідвае гэту паперку, дзе ён прасіў нешта там пракаментаваць, і ў левым куце, як бачыце, напісана даволі хладнакроўнае адказаць. Такая цана сумлення. Бо ў 20-м годзе Мікалай Іванович павёў сябе годна. Ён заступіўся за людзей, яго інтэлігентнасць, яго тая самая годнасць не дазволілі яму поступіць інакш. Гэта даволі дорага яму каштавала. Але нібыта інакш ён павесіць сябе просто не мог. Давайте я скончу гэты выпуск цытаты Мікалая Казекі. Цытата пра тое, што пасля 20-го года, пасля таго, як трэнера звольнілі і забанілі ўсе афіцыйныя установы, значна менш людзей стала віншаваць Казеку з днём народзінаў. На 70-годдзе натоўп журналістаў, на 75 год, далей цытата. На 75 гадоў, так, народа сабралося значна менш. Я разумею падтэкст пытання, шмат людзей вельмі тонка адчуваюць сітуацыю. Калі ты на кані, то не праціснуцца, а вось калі нешта раптам здарыцца, то так. Але гэта нармальная сітуацыя, праз яе немінуча праходзяць, ды яшчэ пройдуць усе, у каго некалі былі папулярнасць, слава ці ўлада. Ці было балюча? Ну, як сказаць, не вельмі, бо ўжо шмат пражыў на гэтым свеце і нічога не павінна здзіўляць. Хоць не, ўсё роўна не гатовыя, калі людзі, якім калісьці дапамагаў кімсьці станавіцца, імкнуцца ад цябе пазбавіцца. Вельмі не люблю выраз «за ўсё добрае трэба плаціць», але трэба прызнаць, што яно ўсё-такі мае пад сабой падставу. Вельмі сумна атрымліваецца, канешне. Але ведаеце, я ўпэўнены, што гэтых людзей, гэтых назначэнцаў, знакаў з цэнтру фрыстайла, з тэлебачання і гэтак далей, ну, рана ці позна яны сваіх пасад пазбавяцца. А вось Мікалай Іванович, я думаю, што ён назаўсёды сапраўды ў гісторыі Беларусі застанецца як выбітны трэнер, як вельмі крутая асоба, ну і проста годны і добры чалавек, круты беларус. Бывайце, Мікалай Іванович, было сапраўды гонарам ведаць вас. І дзякуй вам за тое, што вы сапраўды рабілі гэты свет лепей.